Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Польшча папярэдзіла наконт магчымай актыўнасці вайсковых самалётаў на мяжы з Беларусю, Расіяй ды Украінай. Навігацыйнае папярэджанне звязана з пільнаваннем нацыянальнай бяспекі і будзе дзейнічаць 3 месяцы да 5 траўня ўключна. Паводле аператыўнага камандавання Польшчы самалёта малой авіяцыі ў пазначанай зоне неабходна, цытата, захоўваць наладкі радыёсувязі паветра-зямля. Гэтая рэкамендацыя абазначаць сябе можа быць звязаная з супольнымі вучэннямі краінаў НАТО Steadfast Defender, запланаванымі на гэтыя даты. Падчас іх верталёты вайскова-паветраных сілаў Польшчы будуць часта падымацца ў паветра ў гэтай зоне. Лукашенко дазволіў вайскоўцам страляць у грамадзянаў. Адпаведны ўказ з'явіўся на нацыянальным прававым партале. Згодна з артыкулам, вайскоўцы змогуць выкарыстоўваць агнястрэльную зброю, спецродкі, баявую і спецыяльную тэхніку пры, цытата, выкананні ускладзеных на іх абавязкаў. Вайсковец мае права выкарыстоўваць зброю з улікам наяўных абставінаў, характару злачынства, адміністратыўнага правапарушэння і асобы правапарушальніка, пра раненне або смерць грамадзяніна ў выніку выкарыстання вайскоўцам зброі, спецсродкаў і баявой спецтэхнікі паведамляецца пракурору. Вайсковец не нясе адказнасці за выкарыстанне зброі згодна з вайсковымі статутамі. Пры гэтым адзначаецца, што вайсковец мусіць аказаць медычную дапамогу асобе, супраць якой скарыстае фізічную сілу ці спецсродкі. У жудзені затрымалі 5 былых сілавікоў, якія ў 2020-м запісалі відэазварот з асуджэннем гвалту. Затрыманне адбылося 31 студзеня, аднак праваабаронцам стала вядома пра яго толькі цяпер. Гэта былы начальнік крымінальнай міліцыі жудзенскага ГАУС Ігор Кісляк, начальнік міліцыі грамадскай бяспекі Вячеслаў Ільіч, былы намеснік начальніка жудзенскага ГАУС у ідэалагічнай працы і кадравым забеспячэнні Андрэй Дарожка, былы начальнік следчага аддзелу Віталь Папроўскі, начальнік следчага аддзялення Дмітрый Удовін. Паводле праваабаронцаў мужчыны ўтрымаюць у следчым ізалятары на Валадарцы. На іх завялі крымінальную справу. У Мінадукацыі заявілі, што школы на 95% забяспечаныя кіраўнікамі вайскова-патрыятычнага выхавання. Пры гэтым назіраецца дэфіцыт педагогаў у іншых спецыяльнасцяў. У банку вакансій больш за 1500 прапановаў. Патрыятычным выхаваннем моладзі прыхільнікі Лукашэнкі пачалі займацца пасля задушэння масавых пратэстаў 2020-го. Часцяком вайсковае рыхтаванне для школьнікаў праводзяць сілавікі і нават расійскія найміты. На сённяшні дзень у Беларусі дзейнічаюць 54 вайскова-патрыятычныя клубы. Акрамя таго, 220 установаў адукацыі створаныя больш за 330 профільных класаў. Агулам у іх вучацца амаль 4000 школьнікаў. Е-дастаўка спыняе сваю дзейнасць у 2 гарадах Беларусі. Жыхарам прапановваюць альтэрнатыву – онлайн-дыскаунтер Еўрапошты і Mail.by. Гэтак у Віцебску апошні дзень дастаўкі замоваў 7 лютага. У Гомлі яна ж перастала працаваць у мінулую пятніцу. Сябры, мы заўсёды імкнуліся быць для вас ідэальным супермаркетам з дастаўкай. З моманту нашага вяртання ў Віцебскі Гомель мы даставілі жыхарам гэтых гарадоў больш за 35 000 замоваў. Але, на жаль, у пачатку лютага мы вымушаныя спыніць сваю працу ў гэтых зонах абслугоўвання. Прычынаў раптоўнага спынення працы е-дастаўкі не называюць. Праз непагадзь у Менску сутыкнуліся 2 аўтобусы. У выніку аварыі пацярпелі 9 асобаў, у тым ліку 5 дзяцей. З траўмамі рознай ступені цяжкасці іх шпіталізавалі. Пацярпелых накіравалі ў Менскі навукова-практычны цэнтр хірургіі і транспланталогіі, больніцу нумар 10 і Менскую абласную больніцу. Паводле Мінздароўя у пацярпелых дыягнаставалі чэрапна-мазгавыя траўмы, пераломы, удары ды пашкоджанні мяккіх тканінаў. У Віцебску на вуліцы Ленінградскай гарэў шматпавярховік. Эвакуявалі больш за 30 асобаў, у тым ліку 19 дзяцей. Пажар узнік у кватэры на другім паверсе. Жанчына з дзіцём, якія там жылі, эвакуяваліся самастойна. А вось жыхарам верхніх паверхаў спатрэбілася дапамога ратаўнікоў. Магчымую прычыну загарання называюць парушэнне правілаў эксплуатацыі электраабсталявання. Расійскі ЦВК забракаваў больш чым 15% подпісаў за Барыса Надзеждзіна, якога называюць галоўным канкурэнтам Пуціна ў наступных прэзідэнцкіх выбарах. Прычынаю стала нібыта несапраўднасць гэтых подпісаў. Юрысты Надзеждзіна збіраюцца абскардзіць вынікі падліку камісіі. Канчатковая пастанова наконт допуску іхнага падабароннага ў кандыдаты стане вядомая 7 лютага. У Лос-Анджелесе адбылася 66-я цырымонія Грэмі. Сёлета галоўнай намінацыі дасталіся жанчынам.
Узнагароду за найлепшы альбом года атрымала Тейлор Свифт. Яна стала першай выканаўцай, якая 4 разы перамагла ў гэтай катэгорыі. Тым самым абышоўшы Фрэнка Сінатру, Стыві Уандера і Пола Саймона. Найлепшым запісам года стала песня Майлі Сайрус «Flowers». Кампазіцыя цягам 8 тыдняў займала першае месца ў музычным чарце Billboard. У намінацыі «Песня года» перамагла амерыканская спявачка Білі Айліш за трэк да фільму «Барбі». На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.